Альжбета Кеда. Салодкая водичка. Апавяданне. Салодкая, салодкая. Нікому не казала. Не тое, што таямніца нейкая. Просто не хацела, каб ізноў сказалі, што выдумляе. Ну і праўда прыдумала, што вада салодкая, салодкая. Не заўсёды. Толькі калі п'еш яе няспешна, маленькімі глыточкамі, смакуеш, расцягваеш асалоду. Не так і многа часу мела Анютка, каб пасмакаваць салодкую вадзічку. Бо ўсё бягом, подбегам, бо работка адна адну падганяе. Яшчэ зімою можна на печы схавацца і піць яе паціху, патроху, няспешна. Так было дома, у Шонаве, у мамінай хаце. А тут, у халодным краі, які даўно стаў яе домам, вада, што цячэ з крана, ніколі салодкаю не рабілася. О, гэтая Анютка! Харашухаю ў Шонаве не была, але і брыдкаю не была. Хто глядзеў на яе, вачэй не адводзіў, бо так міла было ўзірацца у блакітныя вочкі, з якіх так і свяцілася прыязнасць, ласкавасць. А ямачкі на шчочках, ружовенькіх, бы яблычак малінаўка на спаса. Сама Анютка невысочкая, спраўненькая, спрытненькая, ладненькая, рухавая, кругленькая. Усюды, дзе трэба, кругленькая. А талію тоненькую паяском перацягне, перашчыкнуў бы, здаецца. Ды самае галоўнае, яе гутарка. Каго не стрэне, прывітае, загаворыць, распытае. Заўсёды з усмешачкаю. А зубкі беленькія, роўненькія, валасы русявыя, гладка, на прабор учасаныя. А усміхаецца не толькі губкамі, а і зубкамі, і вочкамі, і ямачкамі на шчочках. Таму не адзін кавалер хацеў узяць Анютку за жонку. Асабліва хацелі мець яе за нявестку шчонаўскія цётухны. Так яна іх назвала. Ах, цётухна мая, а куды ж вы ідзяце? Сустрэўшы кабету, прыпыніцца, запытае, распытае, а як жа